Рада вас вітаць, паважаныя сябры на тэлеканале Беларусь-4 Брэст у Міністэрстве дзяцінства. Штонядзелю ўвечары мы сустракаемся тут. А вы ведаеце, што мы жывем у прыгожым свеце і трэба навучыцца заўважаць гэтую прыгажосць і перадаваць яе іншым, а вучыць усяму гэтаму мастацтва. Пра гэта і пагаворым разам з удзельнікамі нашага сённяшняга пасяджэння. Сустракайце, Ганна. Добрый вечер. Ганна. Прывітанне. І Даша. Вітаю вас. Рада вас вітаць, паважаныя міністры, на пасяджэнні нашага Міністэрства дзяцінства. І традыцыйна давайте прадставімся. Хто з вас? Які міністры сёння, калі ласка? Я міністр выяўленчага мастацтва. Я міністр чароўных фарбаў. А я міністр казачных ілюстрацый. Вельмі цудоўна, паважаны міністры. Я яшчэ раз хочу адзначыць, што сёння тэма нашага пасяджэння гэта мастацтва, і мы запрасілі вас, вучняў Брэсцкай дзіцячай школы выяўленчага мастацтва імя Алонцава. Вераніка, і правільна зрабілі. Нам вельмі прыемна быць тут. Сардэчна дзякуем вам за запрашэнне. І нам сапраўды есть пра што распавесці. Я вельмі люблю маляваць і вучуся ў мастацкай школе з 8 гадоў. Гэта моя мара вельмі добра маляваць. І будучае жыццё я хачу звязаць з мастацтвам. Маляваннем я захапляюсь з дзяцінства. Раней я хадзіла ў розныя гурткі, але толькі ў мастацкай школе я знайшла свой калектыў і вучуся прафесійна маляваць. Маляванне займае асаблівае месца ў маім жыцці. Калі я малюю, я пазнаю шмат новага і цікавага. У мастацкай школе я займаюся ўжо 3-й год. І мне вельмі падабаюцца заняткі па кампазіцыі. Дзяўчата, а ці ёсць у вас ваши любімыя работы нейкія, пра якія вы таксама бы нам расказалі? Ёсць. Гэта работа называецца «Сняданак». Гэта моя першая работа, которую я малявала акварэллю ў мастацкай школе. Гэта кветка, гэта моя лепшая работа па папяровай пластыцы. Яна моя самая лепшая. І самая любімая, так? І гэтаму таксама вучаць у мастацкай школе, так? Мне падаецца, можа быць уяўленне, што толькі вучаць маляваць, але не толькі вучаць маляваць. Мастаку таксама вельмі патрэбна папяровая пластыка. Папяровая пластыка. Міністр Даша, ці ёсць любімая свая работа? Ёсць, і гэта моя першая работа, якую я намалявала гуашью. Яна называецца «Мішка». Я ее намалявала ў 10 гадоў. Дзякую вам, паважаныя міністры, за тое, што вы прадставілі нам свае любімыя работы. Мы таксама звяртаемся да нашых гледачоў і прапануем традыцыйна дасылаць свае любімыя работы на наш тэлеграм-канал Міністэрства дзяцінства. Ну, а мы працягваем. Мне падаецца, што, каб намаляваць такую прыгажосць, якую вы нам паказалі, трэба разбірацца ў колерах. Ну і зараз я вам прапаную такую невялічкую размінку. Давайте адгадаем, дзе які колер. Думаю, што вы гэта зробіце з лёгкасцю. Калі ласка, увага на экран. Што гэта за колер? Чырвоны. А гэта? Блакітны. Правільна. Далей. Гэта жоўты і зялёны. Вельмі добра. І міністр Даша? Гэта фіолетавы і аранжавы. Ну, гэта было вельмі лёгка, правда, паважаныя міністры, але для вучняў мастацкай школы у нас ёсць і заданні паскладаней. І так, увага на экран. Гэта індыга. Можа быць, вы мне падкажаце яшчэ, каго называюць індыга? Яшчэ так называлі таленавітых дзяцей. Вельмі добра, сапраўды, індыга – гэта таленавітыя дзеці. А вось гэта вельмі падобна на яго колер. Справіцеся, скажаце, што гэта такое? Гэта ультрамарын. Цудоўна. Ну і апошні, вось такі. І называецца ён? Гэта краплакавы колер. Як гэта цікава, мне падаецца, што нават цэлая навука ёсць, якая гэтым займаецца. Да, колеразнаўства гэта. А зараз, паважаныя гледачы, нашыя міністры падрыхтавалі для вас вельмі цікавае відэа з мастацкай школы. Калі ласка. Добрый дзень. Зараз мы на прадмет малюнку малюем такі прыгожы вучэбны нацюрморт. Навучаемся паказваць цвет, цень, вучымся маляваць цыліндр. Гэта маё працоўнае месца ў мастацкай школе.
Сёння я малюю кувшын, лімон і драпіроўку. Колькі фарбаў, пензлікаў, алоўкаў. Мне вельмі падабаецца вучыцца ў мастацкай школе, бо тут вучаць мяне правільна штрыхаваць, маляваць. І тут ёсць мае сяброўкі. Ну, а зараз я вам хочу прадставіць ганаровага гостя нашага сённяшняга пасяджэння. Гэта выкладчык брэсцкай дзіцячай школы выяўленчага мастацтва імя Алонцава, Кавальчук Тацяна Вячаславаўна. Сустракайце. Вітаю вас, удзельнікі паседжання, Вераніка і паважаныя гледачы. Мне вельмі прыемна далучыцца да вашай размовы пра мастацтва, а яшчэ прыемней чуць, што так разважаюць пра мастацтва вучні нашай мастацкай школы. У нас навучаюцца дзеці з 1 па 5 клас, там яны атрымоўваюць класічныя веды па малюнку, жывапісу. Яны вывучаюць прадметы па выбару, кампазіцыю, вучацца маляваць фігуру чалавека, вучацца, вось як паказала Анна, папяровую пластыку. Яны знаёмяцца з камп'ютарнай графікай, бо многія прафесіі патрабуюць гэтых ведаў. Таксама вучні нашай школы могуць выходзіць на пленэры летам. Часцей за ўсё іх можна сустрэць у парку 1 мая каля нашай школы. Тацяна Вячаслаўна, а дзе вы вучыліся? Я скончыла наш брэсцкі дзяржаўны тэхнічны універсітэт па спецыяльнасці архітэктура, а таксама скончыла беларускі дзяржаўны педагагічны універсітэт імя Максіма Танка. Што складаней, вучыць ці вучыцца? Складаней, дзяўчынкі, скажу вам, што вучыць, бо кожны чалавек патрабуе індывідуальнага падхода да свайго навучання. Вы сказалі пра індывідуальны падыход, вось зараз і паглядзім. Вось перад вами ёсць чалавек, які не мае ўвогуле ніякіх навыкаў у маляванні. Ці можам мы падчас майстар-класа навучыцца маляваць нешта прыгожае? Канешне, Вераніка, мы можам навучыць маляваць не толькі дзяцей, але і дарослых. Вось такую прыгожую паштоўку мы сёння з вами намалюем. Возьмем аловачак, возьмем маленькую картку, малюем 2 вось такіх кружка. Затым малюем 2 вось такія дужкі, злучаем іх. Затым мы малюем вось такі прамавугольнічак. А зараз кожны з вас можа дамаляваць тое, што лічыць патрэбна гэтаму снегавіку. Гэта могуць быць якіясь пальчаткі, можа гэта нос патрэбен снегавіку, можа гэта нейкі капялюш альбо шапка, каб нашыя малюнкі усе адрозніваліся. Ой, які прыгожы у вас снегавік, Вераніка, атрымоўваецца. Дзякуй вялікі. Я гэтых слоў з дзіцячага садочку не чула. Намалюем яму вочки, носик і ручки. А вы памятаеце свой першы малюнак? Так, гэта было таксама ў мастацкай школе, калі я прыйшла ў 0 клас. Гэта была дзяўчынка, якая сядзела ў парку на лаўцы і карміла галубоў. Менавіта так мы кармілі таксама галубоў і хацелася гэта адлюстраваць на паперы. А зараз, глядзіце, мы будзем маляваць акварэльнымі фарбамі. Акварэльныя фарбы, яны празрыстыя, таму нам патрэбна будзе трохі пасціраць тое, што мы намалявалі, каб наш малюнак трошачкі знік. А затым вадой змачваем нашага снегавіка, стараемся не заходить за контуры. Пакуль ёсць трохи воды, мы бярем фарбы. По контуру мы добавляем трошки акварельки и даем фарбе подсохнуть. Тацяна Вячаслаўна, сёння размаўляюць пра штучны інтэлект. Як вы лічыце, ці можа штучны інтэлект замяніць жывога чалавека? Мастак – гэта чалавек со сваімі думкамі, нейкай гісторыяй, нейкімі поглядамі на навакольны свет. І ён у свой твор укладае не толькі свае веды, але і душу, сваё майстэрство. Таму я лічу, што мастака штучны інтэлект ніколі не заменіць. То ён і штучны інтэлект, бо Так. душы ўкласці не можа. А вось мы з вами душу будзем укладаць. І таму нашыя снегавікі вельмі душэўнымі, добрымі і навагоднімі. І вы іх зможаце адправіць не толькі Дзеду Марозу,
Але можа хтосьці захоча падарыць сваім блізкім, знаёмым. А зараз мы бярем ручку і праводзім некалькі ліній і некалькі сніжыначак. Сніжыначкі могуць нашыя маленькія гледачы намаляваць вось такімі кружочкамі. А могуць, вось як пішацца і дамаляваць некалькі галачак. І вось такія сніжынкі. Давайте покажем, што ў нас атрымалася. А я яшчэ дома дамалюю. Якія розныя снегавічкі, правда? Хоць малявалі па адной тэхналогіі, але атрымаліся яны вельмі розныя. Спадзяюся, што ў нашых гледачоў таксама атрымаюцца такія цудоўныя паштоўкі да навагодніх святаў. Таццяна Вячаславаўна, вы ўжо казалі пра тое, што мастак ён можа працаваць у розных прафесіях. І адна з такіх прафесій вельмі знаёмых дзецям гэта прафесія мастака-ілюстратара. Так, Вераніка, бо кожны з нас у дзяцінстве чытаў кнігі. І многія дзеці чакаюць кнігу менавіта з-за таго, што ў ёй ёсць малюнкі. І вось наш дырэктар Павел Александрович Кульша таксама з'яўляецца ілюстратарам. Вось некаторыя з яго кніжак я прынесла ў студыю, каб вы паглядзелі. Вось якія прыгожыя ілюстрацыі выконвае наш дырэктар. Можа быць, гэтыя кніжкі таксама спадвігнуць нашых маленькіх гледачоў для таго, каб яны абралі прафесію ілюстратара. У нас, дарэчы, ёсць такая практыка падчас чытанкі. Мы часам паказваем малюнкі нашых гледачоў. Мне падаецца, гэта такія першыя крокі у тое, каб навучыцца быць ілюстратарам нейкіх літаратурных твораў. Ну, а зараз, паважаныя міністры, нам неабходна з вамі падвесці вынікі. Якія высновы зробім, дзяўчаты? Мастацтва гэта бачыць прыгажосць у дэталях і вялікіх рэчах. Мастак – гэта прафесія і прызванне. Першыя крокі ў прафесійнае мастацтва пачынаюцца ў мастацкіх школах. Таццяна Вячаславаўна, калі ласка, азнаёмцеся з рашэннем і калі вы згодны, стаўце свой подпіс. Лічу, што нашыя міністры вельмі добра разважаюць. Усё сказалі яны правільна, і я падпісваюсь пад кожным вашым словам. Вы вялікія малайчынкі. І, безумоўна, Міністэрства дзяцінства, паважаныя міністры, падтрымлівае вас і ухваляем гэтае рашэнне нашай міністэрскай пячаткай. Дзякую вам, паважаныя міністры, ганаровы госць за ўдзел у нашым пасяджэнні і такім цікавым, ужо амаль навагоднім майстар-класе. Дзякую вам вялікі. Ну, а на гэтым наша праграма яшчэ не завяршаецца, бо наперадзе нас яшчэ чакае чытанка. Дарагія сябры, сёння мы з вамі размаўлялі пра мастацтва і прыгажосць. А вы ведаеце, што ў беларускай літаратуры ёсць вершы, дзе сустракаецца прыгажосць мастацтва і прыгажосць паэзіі. Такі верш сёння мы і прачытаем. «Слуцкія ткачыхі», які напісаў Максім Богданович. Ад родных ніў, ад роднай хаты, у панскі двор дзеля красы, яны бяздольныя ўзяты, ткаць залатыя паясы. І цягам доўгія часіны, дзявочыя забыўшы сны, свае шырокія тканіны на лад персідскі ткуць яны. А за сцяной смяецца поле, зіяе неба за акна, і думкі мкнуцца мімаволі туды, дзе расцвяла вясна. Дзе блішча збожжу яснай далі, сінеюць міла васількі, халодным срэбрам зяюць хвалі, між горы ліючыся ракі. Цямнее край зубчаты бора, і чэ, забыўшыся рука, замест персідскага ўзора цвяток радзімы, васілька. Дзякую вам, сябры, за яшчэ адну цёплую і вельмі цікавую сустрэчу. І на гэтым мы развітваемся з вамі. Сустрэнемся ж роўна праз тыдзень на тэлеканале «Беларусь 4 Брэст» у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!